Амаль 2 гады дзейнічае спрошчаны рэжым наведвання для замежных турыстаў на тэрыторыі нацыянальнага парка Белавежская пушча. За 2015 гэтай магчымасцю скарысталіся амаль 4,5 тысячы замежных турыстаў. Сёлета брэсцкі аблвыканкам выступіў з ініцыятывай зону бязвізавага ўезду пашырыць. Зараз рыхтуецца адпаведны праект. Планируется сделать город Брест и 4 прилежащих района. Это Пружанский, Каменецкий, Малорицкий и Брестский районы зоной безвизового посещения к нам граждан. Я думаю, это, конечно, будет дополнительный приток людей из ближнего и дальнего зарубежья. Плануецца, што да канца года праект указа аб пашырэнні зоны бязвізавага ўезду будзе разгледжаны, а ў наступным годзе прыняты. Тым часам ужо сёння ў абласным управленні спорту і турызму адзначаюць дынаміку павелічэння турыстычнай актыўнасці на тэрыторыі рэгіёна. Замежных турыстаў становіцца больш, а структура змяняецца. Если у нас раньше в большинстве своем посещали организованные туристы, то на сегодня у нас увеличивается число индивидуальных туристов. Это возможности интернета, возможности ознакомиться с инфраструктурой, где-то заказать, и в том числе и через онлайн, выйти, договориться, приехать. То есть в этом плане идет движение. Разам з тым развіваецца і гасцінічная інфраструктура. У працэсе будаўніцтва сёння новыя буйныя атэлі. Да паслуг турыстаў каля 400 аграсядзіб. Спецыялісты адзначаюць, патэнцыял для далейшага развіцця турыстычнай галіны ў рэгіёне вялікі. Галоўнае з розумам яго выкарыстоўваць. Не заўсёды для таго, каб стварыць прывабны маршрут ці аб'ект, патрэбны вялікія грошы. Здесь, наверное, должна идти впереди мысль, скажем, хорошие организаторские способности, чтобы действительно мы более активно, прямо скажем, зарабатывали деньги. У нас эти возможности, в общем-то, есть объекты. Алиса Григорчук, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».